Я нарадзілася ў далёкай цёплай краіне. Мой род здаўна славіўся чарадзействам. Мы падпарадкавалі жывёл на іх жа карысць. Але я абрала іншы шлях і паехала працаваць у Несвіжскае каралевства. Усё было звычайна, пакуль аднойчы старая каралева Бона не сканала. Быў абвешчаны конкурс на новую каралеву. Гэта я і іншыя прэтэндэнткі, княгіня Слуцкая і баранеса Клэцкая. Я хутка справілася з конкурснымі заданнямі. Спярша з гарадскім гусём, што сцярог палац. Потым засмажыла дранку замест дранікаў, што значыць, дрэнна ведала мову. Так я стала нясвіжскай каралавай Барбарай першай. Здавалася, каралевай быць добра. Я падтрымлівала сельскую гаспадарку і турызм. Аднак аднойчы... Ваша великость, на нас рухається армія графа Барановичів. Калісьці каралева Бона спиняла барановіцькую навалу. У мяне ж не было арміі, і я вырашыла скарыстацца сваёй родавай сілай. Мы такі перамаглі. Я ўсё яшчэ каралева. Што будзе далей? Паглядзім. It's